У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. У студыі Вольга Старасціна. Вітаю, запрашаю на навіны па-беларуску і без цэнзуры. Справа Бабарыкі ў судзе. У Менску адбыўся папярэдні працэс. Президент и на круглом столе ему делал предложение раскаяться и вернуть все стране и народу. Банкрутство белорусского металлургичного завода откладывается. Абсурд и заключается, что качественная продукция поставляется в ведущие мировые фирмы, покупают ее, но завод банкрот. На 13 тысячаў меньше выявленных захворванняў. Няўжо Беларусь перамагае рак? Связано это с пандемией ковид-инфекции. Меньше люди обращаются, особенно если их ничего не беспокоит. Притормозились программы скрининга злокачественных новообразований. Это нонсенс, конечно же, когда перегружена система здравоохранения. Справа Віктара Бабарыкі ў судзе. Але асноўны фігурант, былы банкір і ўдзельнік прэзідэнцкай гонкі з'явіцца на судовым паседжанні толькі 17 лютага. Сёння ў клетцы на лаве падсудных былі ягоныя намеснікі, топ-менеджеры Белгазпрамбанку. Падрабязнасці найбуйнейшай карупцыйнай справы, як яе называюць улады, у Ярослава Сцешака. Будынак суда ачэплены і агароджаны, уваход кантралюе ўзброеная міліцыя, замкнутыя ўсе залы апроч адной. Гэтак у суде Маскоўскага раёну сталіцы прайшло папярэдняе паседжанне ў справе Белгазпрамбанку. Вярхоўны суд разгледзеў дасудовыя пагадненні аб супрацы з былымі намеснікамі кіраўніцтва прыватнага банку. Кірылам Бадзеем, Сергеем Добралётам, Дмітрыем Кузьмічом, Александрам Ільясюком, Сергеем Шабаном і Віктарам Кабяком. Іх абвінавачваюць у хабарніцтве ў асабліва буйным памеры. Нібыта падсудныя ажно 16 гадоў незаконна выдавалі камерсантам асабліва выгадныя крэдыты. Ці добраахвотна яны пайшлі на дасудовую дамову, праверыць немагчыма. На суд пусцілі працаўнікоў толькі дзяржаўных СМИ. Обвиняемые приняли серьезное участие, посильное участие в становлении банковской системы, отдав ей от 25 до 30 лет работы. Поэтому все они, по сути, являются патриотами, которые случайно попали в этот водоворот из-за того, что доверились, скажем так, одному незрелому политику. Так Юрий Воскресенский называе Віктара Бабарыку, кіраўніка Белгазпрамбанку, які ў траўні пакінуў пасаду і сабраў рэкордную колькасць подпісаў за вылучэнне кандыдатам на прэзідэнцтва. 18 чэрвеня Віктара Бабарыку разам з сынам Эдуардам арыштавалі і пасадзілі ў следчы изолятор КДБ. Абвінавацілі ў адмыванні грошай. Гэтае інтэрв'ю Белсат запісаў за дзень да арышту Бабарыкі, калі былі затрыманыя людзі з ягонага атачэння. Это около 20 человек, которых задержали и держат. Сколько подверглось допросам, опросам, уже исчисляется полусотни. Масштабность этой акции беспрецедентна. И то, что она проводится в рамках предвыборной кампании, с моей точки зрения, очевидно, что она носит политический характер. У Белгазпрамбанку прайшлі ператрусы з выманнем сродкаў, карцінаў, што прадстаўляюць гістарычную спадчыну, і нават узломам прыватных банкаўскіх ячэек. Справу Бабарыкі курыраваў Іван Церцель, які ў чэрвені з намесніка старшыні КДБ зрабіўся кіраўніком камітэту дзяржкантролю, а пасля выбараў быў прызначаны ўжо кіраўніком КДБ. На падставе ліста ад падначаленых Церцеля цэнтр выбаркам Лідзіі Ярмошынай адмовіў у рэгістрацыі Бабарыкі кандыдатам на прэзідэнцтва. Власть, несмотря на то, что альтернативные кандидаты сейчас находятся в тюрьме и не могут вести избирательную деятельность, настолько слаба и так испугалась, что не допустила Віктара Дмитриевича Бабарыка к избирательному процессу. І Марыя Калеснікава, і адвакат Максім Знак потым таксама трапілі за краты ў справе аб пагрозе нацыянальнай бяспецы. А Віктара Бабарыку ды іншых палітычных апанентаў у следчым ізалятары КДБ спрабаваў схіліць да супрацы асабіста Александр Лукашенко, каб яны супакоілі пратэсты. На актыўную супрацу пайшоў Юрий Воскресенский, координатор среднего уровня инициативной группы Бабарыки. Виктор Дмитриевич живет в каком-то своем измерении, потому что президент и на круглом столе ему делал предложение раскаяться и вернуть
все стране и народу. Сёння ж у Магілёве адбылося паседжанне ў справе Сергея Кармызова, экс-кіраўніка магілёўскага філіялу Белгазпромбанку. Ужо другі раз міліцыя не пусціла ў залу незалежных журналістаў. У чэрвені дзяржаўнае тэлебачанне паказвала сюжэт аб палітычным абгрунтаванні вялізных грошай і сувязі з камандай Бабарыкі. Але цяпер у справе засталася адна пацярпелая. Ярослаў Сцешык, Белсат. Хацелі байкатаваць, але высвятляецца, што 12% спажывання ў Літве электрычнасці з Астравецкай АЭС. Такую інфармацыю падзяліўся літоўскі дэпутат Лаўрынас Кашчунас. Беларускае міністэрства энергетыкі інфармацыю зняпраўджвае. Але літоўскія ўлады сцвярджаюць, што нягледзячы на папярэднія дамовы краінаў Балтыі не купляць электраэнергію з астраўца, яна трапляе і на рынкі Эстоніі ды Латвіі. Это идет через Беларусь по литовской системе. У нас есть 4 большие провода еще от игналинских времен. Идет транзитом в Латвию, где это коммерциализируется, покупается. И тогда уже как бы автоматически продается на наш рынок, что есть преступление. Літва, Латвія ды Эстонія спрабуюць наладзіць адзіную сістэму паходжання электраэнергіі, каб выключыць яе набыццё з Астравецкай АЭС. У сярэдзіне лютага чакаецца прыняцце падобнай рэзалюцыі і з Еўрапарламентам. 3 гады калоніі за шпацыр са сцягам. Руслана Акостку суд прызнаў вінаватым у супраціве міліцыі. У лістападзе былы дэсантнік, які прайшоў са сцягам праз увесь Салігорск, адмовіўся сесці ў аўта сілавікоў. Цяпер ён яшчэ мусіць выплаціць міліцыянтам 2000 рублёў у якасці кампенсацыі маральнай шкоды. Пра іншыя выракі дня Надзея Бельская. 3 гады калоніі, 300 рублёў штрафу за нібыта гвалт у дачыненні міліцыянта. Такі вырак пачуў 24-гадовы гамельчук Алексей Губіч. Спярша маладзёна вінавацілі за напад на спадара Шапавалова, працаўніка чыгуначнага РАУС, падчас пратэсту 20 кастрычніка. Нібыта Алексей збіў яго з ног і нанёс некалькі удараў. Момант трапіў на відэа, дзе ясна, Алексея не было побач з міліцыянтам. Неўзабаве знайшоўся новы пацярпелы амапавец з распаўсюджаным сярод сведак у балаклаве прозвішчам Іваноў. Ягоныя словы і сталіся вызначальнымі пры вынясенні прысуду. Да ўвагі не ўзялі і таго, што падсудны меў праблемы са здароўем. Происходит каждый день, происходит истончение роговицы глаза. И роговица глаза может истончиться настолько, что просто Алексей ослепнет и станет инвалидом. За выкарыстанне перцовага балончыка суддзя Сергей Будрэвіч пакараў 3 гадамі пазбаўлення волі віцебляніна Артёма Исакова. Это все ложь. Просто они думали, что это баллончик аэрозольный, баллончик струйный. Он не дает аэрозольного эффекта никакого. Но почему-то все потерпевшие доказывали, что они попали в облако. Баллончик струйный, четко направленного действия. Можно применять даже в помещении. Пацярпелыя 9 міліцыянтаў, якія ў момант здарэння былі ў цывільным. Я понимаю, что судья основывался действительно не на тех показаниях спутанных, которые давали сотрудники органов внутренних дел. Он основывался только на фактах, на достоверных. Это экспертизы, это видео, это то, что неоспоримо. И 3 года для статьи 364, я считаю, что в данной ситуации это разумно, исходя из общей политической ситуации, которая в стране. Затрыманых у мінулую суботу супрацоўнікаў крамы «Сімбалбай» пакаралі адміністратыўнымі арыштамі за нібыта непадпарадкаванне сілавікам. Анастасія Трафімчык і Вольга Ігнатовіч атрымалі 15 сотняў кожная. Мікіта Броўкаў і Ксенія Міклашэўская па 20. Дырэктар крамы Павел Белавус кажа, цяпер праблемы пачаліся і у іхных партнёраў. Як мы ведаем, што зараз шмат каго з іх выклікаюць у той жа АБС, прыходзіць з праверкамі, і асноўнае пытанне, ці выраблялі вы прадукцыю з белчырвоным белым сцягам у пагоні, ці пастаўлялі вы там Сімбалбаю і іншым. І як бы сігнал, што калі хочаце далей працаваць, то гэтага больш не рабіце.
Юрыста офісу правоў людзей з інваліднасцю Олега Граблеўскага ды дырэктара Сергея Драздоўскага ў аўторак 7 гадзінаў пратрымалі ў дэпартаменце фінансавых расследаванняў камітэту дзяржкантролю. Калі падрабязнасці допыту з'явіліся ў медыях, на наступны дзень мужчыну затрымалі зноў. Олега Граблеўскага змясцілі ў изолятор часовага ўтрымання. Он является подозреваемым по статье 209 мошенничество. И на сегодняшний момент он задержан на 72 часа. Что касается руководителя офиса, то он находится под домашним арестом, то есть он не может контактировать с другими лицами. Праваабаронцы заклікаюць улады вызваліць сваіх калегаў з офісаў правоў людзей з інваліднасцю ды ўсіх затрыманых з палітычных матываў, колькасць якіх няспынна павялічваецца. Сёння спіс палітвязняў Беларусі папоўнілі яшчэ 2 прозвішчы. Надзея Бельская, Белсат. Перш за ўсё, гэта датычыць Беларусі. Міністры спорту 24 еўрапейскіх краінаў прапанавалі не праводзіць вялікіх імпрэзаў у краінах, дзе парушаюцца правы чалавека. Спорт – это только малая часть, но хорошо, что в этой части все движется, потому что это просто-напросто не дает режиму вывернуться из ситуации отсутствия легитимности, да, которая наступила в августе, когда ни одна европейская страна или там североамериканская не признала этот режим. И спорт, он не сможет больше использовать в этом качестве все, это уже история пройдена. У лісце да еўракамісара па моладзі ды інавацыям Марыі Габрыэль міністры зазначаюць, што парушэнні правоў чалавека ў Беларусі сістэматычныя і бясспрэчна даказаныя, а фізічная і маральная недатыкальнасць спартоўцаў не гарантаваныя, што супярэчыць алімпійскай хартыі. Толькі за апошнія месяцы Беларусь была пазбаўленая права правядзення 2 чэмпіянатаў свету па сучасным пяцібор'і ды хакеі. Беларускі металургічны завод, якому пагражала банкрутства, падобна быў уратаваны Міністэрствам фінансаў. Схема такая: Мінфін выпусціў аблігацыі, прадаў іх банкам. Атрыманыя сродкі аддаў заводу, а той банкам, каб разлічыцца за ўзятыя крэдыты. Пры гэтым прыбыткі ні прадпрыемства, ні банкаў, ні дзяржавы не павялічыліся. Падрабязней пра гэткі эканамічны цуд Вольга Гоманова. Жлобінскі металургічны завод, дзе працуюць 11 тысяч асобаў, перажывае не найлепшы час. Паводле выдання «Наша Ніва», для ўратавання вытворчасці Міністэрства фінансаў прадало банкам валютных аблігацыяў ажно на 619 мільёнаў долараў. Між тым, раней на мадэрнізацыю абсталявання кіраўніцтва прадпрыемства брала буйныя валютныя крэдыты. У чым прычына няўдачаў? Продукция классная, потому что если бы она была плохая, ее бы не покупали Мишлен, Гудиер и так далее и тому подобное. Американцы бы не покупали для своих нефтедобычи продукцию. Продукция хорошая на БМЗ. И вот в этом абсурд и заключается, что качественная продукция поставляется в ведущие мировые фирмы, покупают ее, но завод банкрот. Паводле Олега, які ў перыяд забастовак на БМЗ увайшоў у тамтэйшай страйкам, заробкі ў працаўнікоў заводу невялікія. Гэтак, у яго брыгадзіра, які адпрацаваў 31 год у гарачым цэху, заробак дасягаў 420 еўраў. У жонкі, працаўніцы аддзела тэхнічнага кантролю, амаль удвая меншы. Государство оббирает завод очень сильно. И там, как понимаю, постоянно были разговоры про серые схемы, что просто воруют. То все. Вы бы видели у нас какой там царское село, какой поселок, какие там дома стоят у начальства. Александр Лукашенко не дазволіць прызнаць банкрутамі стратныя дзяржаўныя прадпрыемствы, мяркуе эканаміст Сергей Чалы. Да таго ж прадукцыі цяжка канкураваць на сусветным рынку. Результат в данном случае большого убытка и тяжелой закредитованности БМЗ – это как раз последствия еще одной политической кампании, а именно вот этой вот модернизации, когда был построен еще один прокатный стан по выпуску продукции, которая и так испытывала очень серьезную конкуренцию с производителями из Китая. Рынку была не сильно нужна, и при этом это было необычайно дорогое предприятие. Наракае на менеджмент прадпрыемства і Ларыса Шанюк, якая прапрацавала тут больш за 30 гадоў. Его пытаются спасать, но это какие-то методы не те, которые необходимо применить. Во-первых, в первую очередь нужно поменять голову, от головы, то есть от головы
от головы все проблемы. То есть рыба гниет с головы, говорят, так и у нас в государстве и на всех предприятиях. Тым часам БМЗ мусіць недзе знайсці 3 мільярды 600 мільёнаў рублёў, каб разлічыцца з даўгамі і крэдытамі. Вольга Гоманова, Белсат. У Беларусі, як і ва ўсім свеце, сёння адзначаюць дзень барацьбы з ракавымі захворваннямі. У наш штогод колькасць анкалагічна хворых павялічвалася на 1000 чалавек, але летась упершыню выявілі нашмат менш ракавых захворванняў. Аднак гэта не нагода для аптымізму. Падрабязней Алена Дубовік. Сёння 5гадовы Мікіта вяртаецца з анкалагічнага цэнтру, дзе яму праводзяць хіміётэрапію. Хлопчык лечыцца ад вострага лейкозу другі год. На піку лячэння ягоная доктарка вымушаная была звольніцца з цэнтру. Когда ты приходишь и понимаешь, что твоего врача нету, есть новый врач, надо все заново проходить и объяснять, это страшно. Рак, в принципе, страшно. Осталось в поликлинике 2 врача-гематолога, которые принимают, я смотрю, ведут прием. З РНПЦ дзіцячай анкалогіі, гематалогіі ды імуналогіі за апошнія 3 месяцы звольніліся 5 дактароў, гематолог і 4 анколагі. Прычына – неспрыяльныя ўмовы працы, з якімі работнікі сутыкнуліся пасля звальнення дырэктаркі Наталі Канаплі. Кіраўніца не захацела скарачаць падначаленых, якія бралі ўдзел у мірных акцыях пратэсту. 9 беларускім анколагам прысудзілі арышты. Паводле звестак Фонду медычнай салідарнасці, кожны анколаг за час адседкі мог бы правесці 20 аперацыяў і прыняць 200 пацыентаў. Мама Мікіты распавядае і пра перапоўненасць медычнай установы, пра што ейны сын пасля складанай хіміятэрапіі мусіў ехаць дамоў, а не быць пад наглядам дактароў. У нас была пункция, мы не могли места найти, а нам надо вниз головой лежать. И мы договаривались по очереди, что нас побыстрее примут, мы пролежим, а за нами следующий. То есть таким образом можно было в больнице до 8 часов вечера пробыть из-за такого потока. Самастойна сям'я набывае лекі. Паводле Сафіі, тыя, што прапануюць у РНПЦ, выклікаюць у Мікіты пабочныя эфекты і не даюць патрэбнага выніку. Это джек. Его колем раз в неделю, получается 2 эти ампулы. Пакуль што ў Беларусі на першым месцы ў прычынах смяротнасці сэрцава-судзінныя хваробы. Але рак даганяе. Кожны год плюс 1000 новых выпадкаў. Летась, аднак, выявілі на 13 000 менш выпадкаў захворванняў, чымся ў 2019. Связано это с пандемией ковид-инфекции. Меньше люди обращаются, особенно если их ничего не беспокоит. Притормозились программы скрининга злокачественных новообразований. Это нонсенс, конечно же, когда перегружена система здравоохранения. Адзін з відаў раку, на які часта хварэюць у маладым узросце, і захворванне, якое рэальна паменшыць з дапамогай вакцынацыі, рак шыйкі маткі. Але скрининговая программа в Беларуси не працуе. Самая большая заболеваемость на сегодняшний день из-за того, что нет вакцинации на госпрограмме, это в странах Восточной Европы. Сама по себе система налаживания скрининга, то есть это сложная, скажем, цепь мероприятий, которые должны быть утверждены. Это и рассылка, и работа с пациентами, и обработка данных, и стоимость теста. Паводле доктара, самае галоўнае для профілактыкі раку ды іншых хваробаў – гэта неабыякавасць да свайго здароўя. Узровень усвядомленасці беларусаў у гэтым пытанні змяніўся. За последнее время, естественно, стало просвещенно. Сейчас все активно пользуются социальными сетями, интернетом. Люди подкованнее. И даже если когда приходится общаться с пациентами и пациентками, то есть, надо всегда делать ссылку на то, что они уже знают информацию. Все уже нагуглили. Здаровы лад жыцця і адмова ад курэння, своечасовы зварот да доктара і рэгулярнае абследаванне. Асноўнае, што можа рабіць кожны чалавек, каб не трапіць у сумную статыстыку, адзначаюць дактары. Алена Дубовік, Белсат. Больш інфармацыі пра падзеі дня чытайце на нашай старонцы і ў тэлеграм-канале. А ўжо зараз прагноз надвор'я. А адразу пасля аб'ектыву размова дня. У мяне ж на сёння ўсё. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе.